Ці думалі вы самі пра беларусаў не як пра сваіх бацькоў, братоў і сёстраў, сяброў або аднавяскоўцаў, а як увогуле пра людзей з асобным характарам, як пра народ з аднолькавай мовай, мінулым, сучасным і будучым. Што гэта за чалавек? Што гэта за народ? Уласна кажучы, адказаць на гэта пытанне дужа цяжка. Гэта задача амаль невырашальная. І паўсюль ёсць сярод беларусаў мяшчане і падзвіжнікі, байдакі і працаўнікі, малюскі і героі. І мудры думае мудра і па-свойму. А дурні, як паўсюль. Рысы аблічча мяккія, склад на першы позірк здаецца крыху далікатны, але гэта далікатнасць падманвае. Праявы знешняй сілы, якая ўразіць на хвіліну ды звяне, замяняе тут вынослівасць, жалаватасць та цягавітасць. Там, дзе другі апусціць рукі, беларус будзе цягнуць.